Мой кветкавы рай. Гэта і нізка вершаў. Гэта адно з самых дарагіх месцаў на свеце. Звычайная сядзіба, але колькі тут кветак. І цвітуць яны з самай ранняй вясны ажно да маразоў. Верш з нізкі «Мой кветкавы рай». У кветкавым раі зноў бэс расквітнеў, і зноўку глядзіцца звысоку ў халодныя вочы нарцысаў. Апошнія госці з далёкіх краёў, мае туліпаны, чырвоныя, з жоўтай каймою. Імкнуцца сагрэцца, разбітае сэрца ізноў расцвітае у кветкавым раі.